Вызваліце ўсіх палітычных вязняў, спыніце далейшыя рэпрэсіі, пачніце інклюзіўны дыялог. Гэта пасыл афіцыйнаму ў Менску ад кіраўніка Еўрапейскай рады Шарля Мішэля. Еўразвяз уводзіць 4-й пакет санкцыяў і патрабуе. У спісе 78 афіцыйных асобаў і 8 прадпрыемстваў з Беларусі. Набліжаныя да Лукашэнкі і ягоныя сямейнікі. Тыя, хто абкрадае Беларусь і беларусаў. Гэтак званыя суддзі і сілавікі, прапагандысты і прадстаўнікі адміністрацыяў вышэйшых навучальных установаў. А каб гэтага не падалося мала, свае санкцыі уводзяць і Злучаныя Штаты. У іх 21 суб'ект з Беларусі, а да санкцыйнага пакету еўразвязу далучаюцца Брытанія ды Канада. У Менску спрабуюць рабіць выгляд, што нічога не адбылося, але наўрад ці атрымаецца. Вітаю, Сергей Падсасонны, студыя Белсат. Жывы эфір, будзе гэтыя і іншыя тэмы. Как живо-здорово. Я глюкоза. Только я для взрослых. Я лечу взрослых. І адразу, спадарства, пераносімся ў сталіцу аб'яднанай Еўропы, Брусэль. На месцы працуе наш корэспандэнт Ігар Кулей. Вітаю, Ігар. Напэўна, вынікі не надта добрыя для афіцыйнага Менску, і сёння доўга будзе гарэць святло ў палацы Александра Лукашэнкі і ягоных набліжаных. Вітанне, Сергей, вітаю, шановных гледачы. Так, хіба што святло будзе гарэць, і думаю, што не толькі сёння святло будзе гарэць. Яшчэ доўга, прынамсі, яшчэ 5 дзён, таму што мы ведаем, што 24-го, 25-го таксама ў еўразвязе будзе саміт, на якім будзе абмяркоўвацца 5-й пакет санкцыяў. Але хачу па чарзе ўсяго пачаць. Канешне, пра самыя санкцыі, таксама пра эфект на эканоміку, я думаю, што нашы гледачы будуць бачыць наступныя размовы з экспертамі, якія і распавядуць, што ўсё гэта азначае. Я толькі крышачку пра атмасферу. Сёння па прылёце ў брусельскае лётнішча першае, што я пабачыў, гэта партрэты Романа Пратасевіча на ўсіх экранах па ўсім аэрапорце. Ні для кого не сакрэт, што Брусэль з'яўляецца сталіцай еўрапейскай палітыкі, а значыцца, палітыкам не забыцца пра Беларусь ужо ніяк, таму што з кожнага манітору на цябе глядзіць затрыманы па сутнасці закладнік Александра Лукашэнкі. Можа, менавіта таму гэта так моцна прыспешыла вось гэтыя захады, якія Еўропа прымае ў дачыненні да беларускага рэжыма. Што да Святланы Ціхановскай, то яе па сутнасці не было сёння нейкіх сустрэчаў. Яна прыляцела з Люксембургу, дзе і была на гэтым сустрэчы з міністрамі замежных справаў, на якой былі прынятыя гэтыя санкцыі. Была толькі адна сустрэча з віцэ-старшынёй, прабачце, калі ласка, з першай намесніцай прэзідэнта Еўракамісіі спадарняй Верай Юравай, пасля чаго была ў літоўскай амбасадзе вось гэтая прэсавая канферэнцыя. Цікаўнасць замежных журналістаў да тэмы Беларусі выключная. Дзясяткі тэлеканалаў былі сёння там, на гэтай прэсавай канферэнцыі. Усе задавалі вельмі актыўна пытанне. Запланавана было, што працягнецца на паўгадзіны, працягнулася значна болей. На ёй было абвешчана якраз вось пра гэта неспадзяванае тое, што ЗША, Злучаныя Штаты, таксама Канада і Вялікая Брытанія таксама ўводзяць санкцыі супраць Беларусі, а Украіна паабяцала далучыцца да санкцыяў еўразвязу. Ну, так як ты, Сергей, адзначыў, даволі непрыемныя навіны для Александра Лукашэнкі, што для нас, для Белсату, для нас з табой, для нашай рэдакцыі таксама вельмі важна, што ў гэтым санкцыйным спісе аказаліся людзі, якія судзілі нашых дзяўчын, Катерину Андрееву, Дар'ю Шульцову, гэта суддзя Наталя Бугук, якая таксама патрапіла ў гэты санкцыйны спіс, а таксама вось гэтая памочніца пракурора, што, думаю, для нашай рэдакцыі даволі прыемная навіна, улічваючы тое, што гэтыя людзі адчуваюцца ў Беларусі даволі беспакарана.
Абсалютна заслужана, скажу я, яны ў гэтым спісе і як і іншыя 78 прозвішчаў. Дзякую Ігар Кулей, які назіраў на ўласныя вочы за тым, што сёння спадарства адбывалася ў Брусэлі, а таксама з намі на сувязі Валер Кавалеўскі, кіраўнік штабу Святланы Ціхановскай, таксама са сталіцы Аб'яднанай Еўропы, бо туды скіраваныя ўсе вочы беларусаў сёння. Вітаю, спадар Валер. Добрый вечер. Ці задаволеныя вы асабіста вынікам сённяшняга дня? Так, безумоўна, мы задаволеныя тым, як развіваюцца падзеі. Мы да гэта вельмі доўга шлі, мы вельмі доўга настойвалі на фармаванні такого моцнага пакета санкцый і, акрамя таго, мы вельмі доўга настойвалі на тым, каб дзеянні розных краін былі сінхранізаваныя. І гэта тое, што мы назіраем сёння, то, што пакет санкцый, прыняты Еўрапейскім звязам, адразу суправаджаецца санкцыямі з боку Злучаных Штатаў, Великабрытаніі, Канады. Такога не было ніколі раней. Вось гэта яднанне, якое мы бачым у ацэнцы сітуацыі ў Беларусі, яно сягае далёка за межы Еўропы. У самой Еўропе мы пра гэта кажам заўсёды, калі мы робім нацыянальныя візіты, што такой еднасці па беларускім пытанні мы не бачылі нідзе. Але сёння мы бачым, што нават і ў самой Еўропе все 27 краін аб'ядналіся ў тым, што трэба адказваць вельмі моцна і вельмі жорстка на дзеянні Лукашэнкі. Цяпер гэта еднасць, но ўжо ж паўтараюся, выходзіць па-за межы Еўропы, далучаецца Великабрытанія, Злучаныя Штаты і Канада. І гэта сапраўды вельмі важны дзень для таго, каб пачынаць пераадольваць той крызіс, які склаўся ў Беларусі. Еднасць, якая сапраўды адчуваецца, на відавочная, але, напэўна, таксама і знак таго, што прэзідэнты Джо Байден і Владзімір Пуцін зусім не дамовіліся па беларускім пытанні. Зноў жа, мы не чакалі, што будуць нейкія канкрэтныя дамоўленасці. Мы адзначаем для сябе станоўча тое, што і Пуцін, і Байден сышліся ў ацэнцы складанасці сітуацыі ў Беларусі, што сапраўды крызіс існуе. І гэта ўжо вельмі важнае прызнанне, бо Крэмль пра гэта не хацеў казаць так наўпрост. Але тут мы бачым, ва ўсякім разе са слоў Байдена, што разуменне ёсць з абодвух бакоў. Тое, што і Злучаныя Штаты і Расія бачаць па-рознаму, як гэты крызіс можна вырашаць, гэта таксама не сюрпрыз, але ўсё ж такі важна, што першы крок у накірунку сумесных нейкіх супольных дзеянняў ці ва ўсякім разе разумення таго, што трэба нешта рабіць, ён зроблены. Гэта менавіта супольнае бачанне крызіса ў Беларусі. Менск пры гэтым кажа, што пройдзе санкцыі, эканоміка вытрымае, а асобныя прадстаўнікі афіцыйнага Менску нават заяўляюць, што узмоцніцца эканоміка дзякуючы гэтым санкцыям. Ну і таксама адказвае рэпрэсіямі. Сёння Беларуская асацыяцыя журналістаў патрапіла пад чарговы пераслед, патрабуюць проста тысячы папераў ад арганізацыі. Заклікі да дыялогу праігнаруеце гэтым разам? Я не думаю, што гэта магчыма, тым больш, што, як ужо казалася сёння ў гэтым сюжэце, рыхтуюцца і сектаральныя санкцыі, і яны будуць сапраўды вельмі і вельмі балючымі. Яны закрануць, як чакаецца, сектар нафтахімічны, здабычу калійных угнаенняў і, верагодна, таксама фінансавы сектар. І мы над гэтым працавалі вельмі шчыльна і пільна. Вы, магчыма, ведалі пра тое, як працавала Святлана Ціхановская з аўстрыйскім урадам, які раздумваў, ці трэба падтрымліваць кансэнсус ці не. Але ўрэшце рэшт мы дамагліся таго, што краіны Еўразвязу рыхтуюцца, рухаюцца ў бок таго, каб увесці сектаральныя санкцыі супраць эканоміку Лукашэнкі. Таму гэты эфект, ён сапраўды будзе вельмі балючым. Як бы там не хацелі прадстаўляць гэта дзяржаўныя эканамісты ці чыноўнікі, што гэта перажывецца, не, гэта не перажывецца. Гэта будзе адчувацца і з кожным новым днём гэта будзе адчувацца яшчэ больш. Нават на сённяшні дзень беларуская эканоміка не мае ніякіх рэсурсаў для росту, для выпраўлення сітуацыі. Маецца толькі пагаршэнне гэтай сітуацыі. Можа, яно магло бы быць павольным, але з сектаральнымі санкцыямі гэтае пагаршэнне, безумоўна, паскорыцца.
З аднаго боку, афіцыйная прапаганда ўвесь час кажа, што ўсё ў парадку, санкцыі ніяк асабліва не паўплываюць. З іншага боку, гаворка ідзе пра тое, што пацярпяць не яны, а беларусы. Гэта таксама вельмі важны момант, які з'яўляецца такой зонай канфлікту. Нават эксперты ў нашых эфірах таксама не пагаджаюцца. Адны гавораць, што варта, другія кажуць, што не варта ўводзіць санкцыі, бо рабочыя прадпрыемства будуць цярпець. Што б вы сказалі гэтым рабочым? Па-першае, трэба сказаць, што беларусы ўжо церпяць і досыць даўно церпяць. Узровень жыцця працоўных, іх абароненасць і дакладней неабароненасць перад дырэктаратам прадпрыемства, перад законам, ці дакладней сказаць беззаконнем, ён безумоўна відавочны. Але варта сказаць тут галоўнае пра тое, што сёння ўлады пужаюць працоўных санкцыямі заходніх краін. Разам з тым, адказнасць за тое, што робіцца ў краіне, ляжыць выключна на ўрадзе, выключна на ўладах, на рэжыме Лукашэнкі, які сёння кантралюе гэту сітуацыю. Замест таго, каб папярэдзіць увядзенне санкцый, ён пужае рабочых тым, што санкцыі будуць уведзеныя. Але Лукашенко вельмі добра ведае, што для этого трэба зрабіць, каб санкцыі не былі ўведзены. Выпусці ўсіх палітзняволеных, спыні рэпрэсіі, пачні дыялог з грамадствам, сапраўдны дыялог, а не выдуманы дыялог, не фейкавы дыялог. Няхай гэты дыялог прывядзе краіну да новых выбараў, таму што менавіта кепскія сфальсіфікаваныя выбары ў 2020 годзе прывялі да гэтага крызісу. Выхад з гэтага крызісу менавіта праз новыя выбары. Таму тут улада Лукашенко асабіста перакладае адказнасць за свае хібы, за свае памылкі, за свае функцыі на іншых людзей. І на заходнія краіны, і на грамадскія структуры, і на саміх рабочых. Нібыта яны ўсе павінны цярпець, а ён не мае да гэтага ніякае дачынення. Менавіта ён знаходзіцца ў цэнтры ўсіх санкцый, усіх тых абмежаванняў, якія заходнія краіны ўводзяць супраць яго эканомікі. Ці эканоміка Расіі будзе схільная да таго, каб падтрымліваць Александра Лукашэнку, бо сёння Еўразвяз таксама працягнуў санкцыі і супраць Крамля за акупаваны Крым? Я не думаю, што Крамлю вельмі хацелася б упісвацца, як зараз кажуць, за Лукашэнку. Все ж таки Лукашенко стаў настолькі таксічным, настолькі непрымальным для ўсіх. І менавіта гэтыя санкцыі, менавіта супольныя, скаардынаваныя дзеянні 4 такіх важных міжнародных актораў, Злучаных Штатаў, Еўрапейскага звязу, Канады і Великабрытаніі паказваюць, што такі шлюць важны псіхалагічны сігнал і элітам беларускім, і элітам расійскім. Пра тое, што вось тая гульня, якую разыгрывалі расіяне доўгі час, што мы там дзесьці падтрымаем Лукашенка, падтрымаем яго ў якасці такого ізгоя, такого незразумела што, некага клоуна там перад усім светам, а тым часам будзем рабіць свае справы. Гэты час прайшоў, таму што Лукашенко стаў абсалютна непрывальны для ўсіх. Яго палітычнай будучыні больш няма. І гэта прызнаюць усе, акрамя самога Лукашэнкі. Мы будзем таксама спадзявацца, што і беларускія эліты ўрэшце рэшт атрымаюць гэты важны сігнал, што ў Лукашэнкі няма будучага. Спадар Валер, апошняе маё пытанне. Вы сказалі пра 5-й пакет санкцыяў, таксама пра яго гаварыла Святлана Ціханаўская сёння. Ён мае быць ужо неўзабаве. Напэўна, мы пакуль не можам гаварыць пра напаўненне, але прынцып адбору ў гэты 5-й пакет можам, напэўна, агучыць. Бадай, што я пра 5-й пакет яшчэ нічого не казаў, а казаў ваш... Альбо гэта наш карэспандэнт, так. Так, безумоўна. Але прынцып будзе захоўвацца і будуць адбірацца тыя людзі, якія найбольшым чынам спрычыніліся да парушэння правоў чалавека, да разбурэння дэмакратычных інстытутаў, да пераследу СМІ. Гэта таксама не толькі прокуроры, не толькі следчыя, не толькі суддзі, але таксама і прапагандысты. Тыя людзі, якія удзельнічаюць у рэпрэсіях і ў катаваннях, як мы гэта бачылі на прыкладзе Рамана Пратасевіча. Безумоўна, што будзе вясціся і пра тыя прадпрыемствы, якія яшчэ не патрапілі ў санкцыйныя спісы, і таксама тых людзей, якія набліжаныя, асабліва набліжаныя да Лукашэнкі і дапамагаюць яму стаяць на нагах далей, вытрымліваць гэты ціск міжнародны.
Дзякуй вам за гэтую размову. Валер Кавалеўскі, кіраўнік штабу Святланы Ціханаўскай з Брусэлю, быў з намі на відэасувязі. У Беларусі гаспадарства, нагадваю, 501 палітычны вязень, якія прызналі праваабаронцы. Каб памяталі ды абавязкова ліставалі, Белсад працягвае азнаёміць вас з палітвязнямі. 1 з 500 Владзімір Шустаў, прадпрымальнік, былы камандзір АМАПу, які 10-го схапіўся за ногі участковага, абсоўваючыся на зямлю пасля удару дручком па галаве. Згодна з распаўсюджаною практыкаю, быў прызнаны вінаватым у гвалце супраць міліцыянта, асуджаны на 3 гады. Знаходзіцца ў магілёўскай следчай турме нумар 4. Я на гэтым не спынюся. Таксама за кратамі, бо журналісты. Сёння 218 дзён, як нашыя каляжанкі Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева застаюцца ў зняволенні. 17 лютага гэтак званая суддзя Наталля Бугук прысудзіла дзеўчынам па 2 гады пазбаўлення волі. Журналістак трымаюць у гомельскай выпраўленчай калоніі. Вы, спадарства, можаце таксама падтрымаць іх лістамі ды паштоўкамі. Гомель, вуліца Антошкіна, 3. А вось гэтак званая суддзя Наталля Бугук, якая вынесла вырак дзеўчынам, а таксама памочніца пракурора Аліна Касьянчык, якая выставіла ім абвінавачванне, сёння знайшліся ў санкцыйным спісе еўразвязу. Як я ўжо казаў, сёння цалкам заслужана. Мы ж узгадваем нашых каляжанак. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Свободу журналистам! Свободу журналистам! Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Вот это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце пераможцаў у Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком.
Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Санкцыі спадарства сёння прынятыя і супраць гэтак званай суддзі, якая выносіла рашэнне, і супраць памочніцы пракурора, таксама якая выстаўляла абвінавачанне, але санкцыі санкцыямі, спорт, як кажуць, па раскладзе сёння панядзелак, гэта азначае, што Алесь Пуціла ўжо ў студыі. Вітаю, Алесь, гатовасць баявая. Дзякую, Сергей, будем ашчаджаць час і адразу распачнем. Жаночая зборная Беларусі по баскетболе прабілася ў чвэрцьфінал чэмпіянату Еўропы, які прымаюць Іспанія і Францыя. Дружына, у якой толькі 3 баскетбалісткі: Александра Тарасова, Тацяна Ліхтаровіч ды Ганна Брыдж падпісалі ліст за вольныя выбары. Астатнія на чале з галоўнаю трэнеркаю Наталіяй Трафімавай аддалі свае галасы гвалту і забойствам фактычна, альбо паставіліся да беларускай бяды. Абыякова выгуляла 2 матчы на групавой стадыі. Адолеўшы дзейных чэмпіёнак кантыненту Іспанію 53-51, беларускі разграмілі зборную Швецыі з розніцаю 24 пункты, а саступілі Словаччыне 54-58. Той самай Словаччыне, якую іспанкі разнеслі ў пух і прах, 32 пункты перавагі, 93-61. 23 чэрвеня, пазаўтра, Беларусь у Валенсіі адкрые чвэрцьфінальны раунд матчаў з пераможцай пары Італія-Швецыя, якія цяпер гуляюць у той жа Валенсіі, ды пасля 3 перыядаў і нават у чацвёртым шведкі вядуць з розніцаю каля 10 пунктаў. Зборная Беларусі па лёгкай атлетыцы вярнулася ў элітны дывізіён камандавага чэмпіянату Еўропы. На турніру ў першай лізе, што прыняў румынскі клуб «Напока», а першапачаткова павінен быў арганізоўваць Менск, бліскучая Эльвіра Герман з Пінску паказала найвышэйшае асабістае дасягненне на дыстанцыі 100 метраў з бар'ерамі з вынікам 12,62 і ўсталявала рэкорд камандавых чэмпіянатаў Еўропы. Нашыя суайчыннікі саступілі толькі Чэхіі, ды ў 2023 годзе рэпрэзентуюць краіну ў суперлізе. Турнір прыме сталіца Іспаніі Мадрид. Прадстаўніцы Беларусі Азаранка ды Сабаленка ўзялі дэбютны парны сумесны тытул жаночай тэніснай асацыяцыі, выгуляўшы ў Берліне турнір Bet1 Open з прызовым фондам $565,5 тысяч. Сеяныя чацвёртымі яны ў фінале адолелі першы дуэт 27-гадовых амерыканкі Нікол Меліхар і Дэміс Хюрс з Нідерландаў 4-6, 7-5, 10-4. Індывідуальна Азаранка дакрочыла да паўфіналу, а Сабаленка, маючы лідарскі пасеў, выбыла яшчэ ў 1/8. Чэмпіянат Еўропы па футболе 2020 выйшаў на фінальны этап групавых турніраў, калі ўжо няма такой шыкоўнасці аглядаць кожны матч у жывым эфіры паасобку. Групу А выгуляла Італія, апярэдзіўшы Уэльс і Швейцарыю, але валійцы вышэйшыя паводле розніцы мячоў. У гэтай хвіліны высвятляюць канчатковыя стасункі дружыны групы С. Украіна на сярэдзіне другога тайму зазнае паразу ад Аўстрыі 0-1, а Нідерланды з лікам ужо 3-0 перагульваюць паўночную Македонію. У кожнага чэмпіянату свой твар. Да асаблівасцяў 16-го еўра ў гісторыі футболу прыгледзеўся Алесь Баразенка. Сёлетні чэмпіянат Еўропы цешыць заўзятраў інтрыгаю ды нечаканымі вынікамі. Перад стартам апошняга туру групавога этапу шансы на выхад у плэй-оф захоўвалі ўсе камандныя ўдзельніцы, акрамя паўночнай Македоніі, якая прагуляла абодва свае стартавыя матчы. Учора кампанію балканцам склалі туркі, якія зазналі паразу ад швейцарцаў з лікам 1-3 і занялі апошняе месца ў групе А. Сёння вызначацца удзельнікі плэй-оф у групах Б і С, дзе гуляюць каманды Украіны і Расіі. Падначаленыя Станіслава Чачэсава згуляюць у Капенгагене з Даніяй, якая страціла Крыстіяна Эріксана і мае на турніры 2 паразы, хоць і дэманструе яркую ды цікавую гульню. Мы з павагаю ставімся да каманды саперніка. Гэта будзе вельмі цяжкая гульня. Нам трэба падтрыманне, якое мы атрымалі мінулым разам. Нам трэба стадыён, які гудзіць, які падштурхоўвае нас да добрай гульні. І нам трэба галоўная умова. Нам трэба забіць. Расейцаў задаволіць і нічыя. Шансы на плэй-оф маюць і фіны. Яны сустрэнуцца з бельгійцамі, які ўжо гарантавалі сабе месца ў наступным раўндзе. У групе С перамогу сабе гарантавала зборная Нідерландаў. А вось другі радок у асабістай сустрэчы аспрэчваюць каманды Аўстрыі ды Украіны. Каб выйсці ў плэй-оф украінцам пад кіраўніцтвам Андрэя Шаўчэнкі патрэбная мінімум нічыя. Я доверяю команде. Я очень доволен и отношениям ребят, и так как для нас продвигается турнир, поэтому нас ждет последний тест, серьезная игра, мы к ней будем серьезно готовиться. Если выходить на игру и думать о том, что ничья нас устраивает, никогда
так ты не дапёшся определенного результата. Каманда, якая зойме ў гэтай групе другое месца, сустрэнецца ў 1/8 фіналу з пераможцам групы А італьянцамі. Падначаленыя Роберто Манчини перамаглі ва ўсіх 3 матчах. Агулам італьянцы не зазнавалі паразаў цягам апошніх 30 матчаў. Гэта паўтарэнне найлепшага паказніку ў гісторыі каманды. Адмыслоўцы называюць італьянцаў адной з наймацнейшых камандаў турніру. Просто фантастических 2 матча стартовых команды Роберто Манчини. Это футбол, который не видели в исполнении сборной Италии, вот старое поколение говорит, с 90-х годов, да, или с 1990 года. Это действительно восхищает, равно как и заключительный 3-й тур, когда Роберто Манчини дал сыграть ничего не значащем матче абсолютно всем, кто был заявлен полевыми игроками, даже вратарем. Традыцыйна моцна выглядаюць зборныя Францыі і Нямецчыны. Калі казаць пра расчараванні, то пакуль не апраўдвае авансаў зборная Англіі. І рэч не столькі ў выніку, колькі ў гульні, якую паказваюць зорныя брытанцы. Футбол каманды Гарета Саутгейта называюць адным з самых сумных і асцярожных на турніры. Грозны Гарэ Кейн агулам не мае за 2 матчы ніводнага дакладнага стрэлу ў браму. Аднак нават з такой гульнёй англічане хутчэй за ўсё у плэй-оф трапяць. Захоўвае шансы на выхад у наступны раунд і зборная Польшы, якая пасля нечаканай паразы ў матчы са славакамі также нечакана адабрала пункты ў зборнай Іспаніі. Лёсавызначальным для Левандоўскага і кампаніі стане матч супраць Швецыі 23 чэрвеня. Алесь Баразенко, Белсат. Жадаем вярнуцца ў гульню зборную краіны, заўзеем за яе. Дарэчы, мой калега Дмітрый Навоша зараз у Киеве. Он пачынаў свой шлях у вялікае жыццё як спартовы журналіст яшчэ са школы. Калі Дзіму было 15, Сергей Новікаў запрасіў яго ўжо тады, калі краіна толькі-толькі абрала на сваю галаву Лукашэнку ў прызбол. Але праз 5 гадоў Дмітрый пакінуў прэстыжнае беларускае выданне і пераехаў у Маскву, дзе не толькі стварыў рэсурс Sports.ru, працягваючы сваю дзейнасць як спартовы журналіст, але паступова станавіўся і бізнесоўцам. Дмітрый Навоша, сённяшні наш госць. Добрый вечар, Дзіма. Добрый вечер. За апошні год літаральна ад чэрвеня 2020-го, калі Лукашенко пачаў садзіць кандыдату ў прэзідэнта і чальцоў іх камандаў, ты даў вялізную колькасць інтэрв'ю. Прычым не як спартовы адмыслоўца, як эксперт па Беларусі. Жывучы ў Расіі, можна было, конечно, і крытыкаваць Лукашенко, але можна было і проста ціха сядзець. Але табе не ўседзелася, як ты пісаў, менавіта з-за цябе ў траўні быў заблакаваны рэсурс Sports.ru на Беларусі. На чым ты грунтуеш такія высновы? Ну, на мстительности нашей власти, на мстительности, которую знает уже на себе большинство белорусов. И мы видим, что Лукашенко до сих пор продолжает мстить и конкретным людям, и вообще белорусскому народу. Ну, и как бы нет других причин. Больше нет других российских ресурсов, которые заблокированы в Беларуси. А хто ўвогуле фармаваў твае светапогляды на жыццё? Бацькі, брат, які быў, дарэчы, назіральнікам на леташніх прэзідэнцкіх выбарах і бачыў, як Ціханаўская перо заходзіць у некалькі разоў галасы Лукашэнкі. Ці той же прызбол, той же Сергей Новікаў, у якога ў кабінеце ў 90-х я бачу асабіста бел-чырвоны-белы флаг. Ну, я думаю, что и все перечисленное, и исторические книги, и круг общения на самом деле. Ну, мне кажется, в нашей нынешней ситуации, если говорить о взглядах, сформированных вот по состоянию на там, 2020 или 2021 год, даже не нужно, на самом деле, быть большим знатоком Беларуси или истории Беларуси, или Великого княжества Литовского. Нужно просто, на самом деле, иметь способность отличать добро от зла. И мне кажется, что сейчас, вот на протяжении последнего года, ситуация в Беларуси стала настолько черно-белой, что любой разумный человек, даже не интересующийся политикой, принимает свою сторону. Это, конечно, не сторона диктатуры. Ну так ты у нас сочыш за падзеямі ў Беларусі ва ўсіх магчымых сацыяльных сетках. Падпісчыкаў дадаецца табе ў Твиттері, у Інстаграме, у ВКонтакте? Да, конечно. Ну, а пачынаючы арышты своих конкурентов... Половина людей из России, да, много людей из России меня читает, потому что хотят составить свое представление о том, что происходит в Беларуси, но и белорусские подписчики растут постоянно, да. Ну, вось, пачынаючы арышты сваіх канкурэнтаў, Лукашенко апусціўся да адпраўкі ў турмы і спартоўцаў, як знаную ва ўсім свеце Алену Леўчынку, срэбнага прызёра Алімпіяды ў Пекіне Андрэя Краўчынку, кікбаксёра і тайскага баксёра Івана Ганіна, але нават і Вольгу Хішанкову пасадзіў, якая адседзела немаведама за што амаль 1,5 месяца і на акрэсціны ў жодзіне. Садзілі на сотні нават спартовых журналістаў. Узгадаем Сергея Шчурко, Дмітрыя Руто, Ярослава Пісарэнку, працягвае цягнуць тэрмін Александр Івулін, працягваюць трымаць у застенках трэнера Канстантіна Якулева. Што гэта? Помста альбо страшная боязь всяго і ўсіх, хто не трымаецца генеральнай лініі?
Да, это и первое, и второе. Месть, к сожалению, будет продолжаться до того самого дня, пока Лукашенко не покинет свой пост. И я думаю, что никто уже не питает иллюзий в Беларуси. И именно спортсмены нанесли какую-то отдельную особую обиду Александру Лукашенко. Он по-прежнему считает, что именно он вскормил в Беларуси все, там и IT-бизнес, и спорт. Хотя, понятно, что все, что строилось в Беларуси на тему спорта, строилось на белорусские налоги, которые платит каждый гражданин Беларуси. И отнюдь не Александр Лукашенко, который, как мы знаем, по все большему количеству коррупционных схем, которые скрываются, он как раз наоборот доит белорусский бюджет в свою пользу. То есть спорт – это не его собственность, спортсмены – это не его подневольные. И, к счастью, белорусский спорт максимально достойно с точки зрения проявления своей позиции спортсменами выступил. Я бы, кстати, поправил бы вас. Вы немножко покритиковали баскетбольную сборную, что всего 3 человека подписали письмо против насилия и Лукашенко. Остальные либо промолчали, либо подписали провластное письмо. Всего 1, на самом деле, был человек, подписант провластного письма. И все остальные, это, на самом деле, в Беларуси нужно проявить волю, чтобы не подписывать провластное письмо, чтобы не идти на поводу, потому что людям угрожают, девушкам угрожают отчислением из сборной. Просто их не смогли отчислить перед таким крупным турниром, поэтому все играют, даже те, кто прямо выступил против Лукашенко. А парням, спортсменам угрожают походом в армию или еще чем-то. Поэтому, с моей точки зрения, подавляющее большинство спортсменов в Беларуси, понятно, за перемены. Дякую, Дима, ты развивал спорт у Москве. Зараз развиваешь спортовую журналистику и спортовый маркетинг, можно так сказать, у Киеве. Напрыканцы конкретно про спорт. Твои приоритеты на Евро и чему? Я бы не сказал, что у меня лично есть фаворит. Спортивными фаворитами, мне кажется, являются Италия и Франция. Но, возможно, именно поэтому они не выигрывают. Мы знаем чемпионаты Европы как турниры, на которых чаще, чем на других каких-либо турнирах происходят сюрпризы. Предугадывать, какой именно будет сюрприз, я не возьмусь. Дякую великий. Дмитрий Навоша, заснавальник Трибуна.com и зараз кіраўнік Трибуна Digital у Киеве, организовываю всякие розныя цікавыя рэчы для заўзятараў па ўсім свеце. Дзякуй вялікі, Дмітрый Навоша, поспехаў у працы. А мы узгадаем, што 3-й этап чэмпіянату Беларусі па дрыфтынгу гэтым разам завітаў на трасу ў знакамітых Раўбічах. Амаль усе наймацнейшыя пілоты пацвердзілі сваё дзела ў спаборніцтвах, а таму ў нядзелю тут было вельмі горача, як у паветры, гэтак і на трасе. Драйвава-адрэналінавы рэпартаж з Дмітрыя Сухановіча закончыць нашу спартовую праграму сёння, а праз тыдзень глядзіце спорт за Алесем Баразенкам. Усяго найлепшага. 3-й этап чэмпіяната Беларусі па дрыфтынгу гэтым разам завітаў у знакамітыя Раўбічы. Амаль усе наймацнейшыя спартоўцы пацвердзілі свой удзел у спаборніцтвах, а таму ў нядзелю тут было спякотна як на трасе, так і ў паветры. Спякота спякотай, а календара чэмпіянату ніхто не адмяняў. Пілоты гатовыя паказваць майстэрства ў любых умовах. А пакуль яны рыхтуюцца да заездаў, хтосьці выбірае планы для селфі, а хтосьці згорблены шаманіць аўта да старту. І калі механік гэта можа рабіць з голым торсам, то рэйсеры абавязкова ў поўным амбундзіраванні. Хіба што стрыжка пад нуль дапаможа. Тяжело, я там охлаждаюсь, у меня есть аккумуляторы холода после каждого заезда. Либо переносить, я побрился специально, чтобы в шлеме не потеть. Кожны беларускі этап дрыфтынгу не абыходзіцца і без удзелу нашых суседзяў. Чарговы раз пазмагацца за перамогу прыехалі пілоты з Украіны. Отлично, в этот раз идеально прошли границу, очень быстро, все нам способствовали, чтобы мы добрались в Раубичи и показали, что такое украинский дрифт. Далей традыцыйны парад удзельнікаў, на якім кожны ахвотны можа падысці, зрабіць фотаздымкі, паразмаўляць з пілотамі. І ў адрозненне ад шэрагу нашых футбалістаў, тут спартоўцы цалкам дасяжныя і з ахвотай ідуць на кантакт. Канфігурацыя трасы ў Раўбічах даволі цікавая. Удзельнікі стартуюць у лесе, разганяюцца ў тунэлі пад мостам і пасля хуткай перакладкі урываюцца на стадыён, дзе іх чакаюць 2 вялікія дугі.
Трасса супер, очень классно, когда задание сложное и трасса сложная. Это всегда вызов для пилотов и возможность показать крутой дрифт для зрителей. Она очень техничная, эта трасса. Здесь одни из первый раз, наверное, когда такие большие аутсайд-зоны, где нужно их проезжать правильно. Поэтому очень круто. Ну, локация, посмотрите, здесь атмосфера супер. Вообще едешь и радуешься. А далей уся ўвага самому дрыфту, дзеля чаго і сабраліся заўзятары. У ценю плюс 30, на сонцы амаль 43. Некаторыя аўты пераграваюцца, аднак тут усе і людзі, і тэхніка у аднолькавых умовах. Ад спорту спадарства вяртаемся да галоўнай тэмы сённяшняга дня. Гэта, канешне ж, санкцыі, якія прынятыя ў еўразвязе, а таксама да санкцыяў далучаюцца Злучаныя Штаты, уводзяць свае дакладней санкцыі і далучаюцца Канада і Брытанія. Што гэта ўсё азначае і чаму ў Менску пакуль што нібыта ўсё спакойна? Нема, прынамсі, аніякіх афіцыйных заяваў. А можа, мову адняло? У студыі Станіслав Івашкевіч, эканамічны аглядальнік Белсату, вітаю. Станіслав, адняло мову ў Менску? Сур'ёзныя санкцыі ці так сабе зноў? Ну, санкцыі ўпершыню закранаюць такія прадпрыемствы, як, напрыклад, МАЗ, БелАЗ, такога раней не было. Яны, тут цяжка меркаваць, наколькі это будзе цяжкі для іх урон, таму што пераважна яны экспартуюцца ўсё ж такі ў Расію, а рэшта там часткова ў Украіну, ў Афрыку. Таму, уласна, у еўразвяз ідзе невялікая частка, але гэта можа запаволіць і зрабіць больш даражэйшымі разлікі і больш складаныя банкаўскія. Ну і мы бачым там новыя фірмы, значыць, тут нічого беспрэцэдэнтнага няма, проста раней это былі актуальнымі былі іншыя алігархі, такія як Юрый Чыж. Певців зараз гэта там Алексін, Зайцев, якія многія здзіўляліся, што яны не з'явіліся і ў папярэдніх санкцыйных спісах. Ну, пакуль што цяжка назваць гэты удар вельмі жорсткі. Ну, а Менску, што сказаць, смяяцца, што это лёгкі удар, это значыць напрошвацца на больш, а скарыцца, што яны цяжкія, это значыць там губляць твар, таму бадай што думаюць і выпрацоўваюць пазіцыю. Казаў Владзімір Макей, што ў нас ёсць чым адказаць. Ёсць чым адказаць? Ну, адказаць можна бомбіць Воложин. То бок пашкодзіць якім-небудзь інвестарам у Беларусі, забараніць там нейкія чарговыя кантакты рознага недзяржаўнага сектара. Але інвестары, калі пачаць, як ты кажаш, іх бомбіць, то гэта таксама чарговыя страты, не толькі... Я думаю, в принципе, зараз не так много чаго можна страціць у справе інвестыцыяў, тому што зразумела, што гэты працэс практычна супыніўся. Новыя інвестары чакаюць, што адбудзецца, таму, в принципе, можа пад нож патрапіць якая-небудзь фірма з якой-небудзь краіны. Прынамсі, вось хадзілі чуткі, што Аўстрыя зараз вагаецца, таму што ёсць інтарэсы ў Беларусі, менавіта гэта Райфайзенбанк, гэта мабільны аператар А1 і яшчэ шэраг бізнесаў, Кранасбанк, але не памыляюся на аўстрыйскі. Вялікае дрэваапрацоўчае прадпрыемства. Таму, ну, здавалася б, да, это будзе стрэл сабе ў нагу, але можа быць такое, што відавочна ўлады пагражаюць гэтым падобна што, а могуць нешта і учыніць. Спрабавалі таксама вельмі моцна, вядома, пра гэта лабаваць, так, супраць гэтых санкцыяў, але я гляджу вось на спіс гэтых прозвішчаў, якія паз'яўляліся. Ну, тут, вядома, гэтыя прозвішчы для цябе, як следчага журналіста, не з'яўляюцца нічым новым. Гэтыя прозвішчы, там, Алексіна, ці Сідорскага, ці Зайцева, яны дастаткова вядомыя многім, але таксама з'яўляюцца і прозвішчы Віктара Лукашэнкі, што вельмі цікава, ягонай жонкі таксама вось тут фігуруюць. Тут ужо бізнес і не проста бізнес, хіба вялікі бізнес пайшоў значна глыбей, карані пускае ў сям'і Лукашэнкі. Ну, безумоўна, мы бачым, што ў вялікім бізнесе замяшаныя не толькі людзі, якія працавалі побач у тым ліку з Віктарам Лукашэнкам, але і ўласна ягоная жонка, яна
працавала спачатку ў холдынгу Дана намеснікам дырэктара, зараз яна кіраўніца галерэі, якая у сваю чаргу знаходзіцца ў Дана Моле і належыць кіпрыёцкай афшорцы, звязанай з холдынгам Дана, а сама Дана прадае кучу карцінаў, якія бярэ з яе, дакладней не прадае, а даруе сваім жыльцам, сотням, можа і тысячам сваіх жыльцоў карціны, якія атрымлівае з галерэі Ліліі Лукашэнкі, то бок тут можна меркаваць, наколькі это этычна тое, што яны закупаюць такую вялікую колькасць карцінаў у сваячніцы кіраўніка краіны. Ну і так, мы бачым новае прозвішча, але бачым у тым ліку і тое, што гэты спіс не зусім поўны. Па-першае, таму што гэтыя людзі ўжо учынілі захады для таго, каб санкцыі пазбегнуць, яны перапісваюць свае фірмы на супрацоўнікаў, на свае сем'і. Я бачу там фірму... Адкрываюць таксама новыя нейкія фірмы фірмаў і гэтак далей. Вось гэта таксама пытанне, ці не з'явіцца штосьці такое, як гульня ў коткі-мышкі, калі будуць перакідваць з адной фірмы ў другую проста гэтыя грошы, каб рабіць фінансавыя аперацыі. Ну, гэта хутчэй ўсё так і будзе, але тут я б сказаў, што в нашай не беспрэцэдэнтная увага і нашмат больш развілася ў Беларусі следчая журналістыка. Зараз журналісты, у тым ліку і партнёрскія СМІ за мяжой за гэтым аператыўна сочаць. Там, напрыклад, можна сказаць, што ўвялі санкцыі супраць Логікса Шакуціна. Шакуцін ўжо не працуе практычна праз Логікс, ён працуе праз фірму Белтаможвілія, Белмытвілія, якая знаходзіцца у тым жа будынку, дзе і астатнія ягоныя кампаніі. Гэта азначае, што санкцыі крышку спазняюцца ў дачыненні да такіх прадпрыемстваў? Ну, безумоўна, нашмат прасцей схадзіць да натарыуса і внесці змены ў склад акцыянераў, чым узгадніць санкцыі па ўсіх краінах. Ну, але тут ужо адзін раз, калі супраць чалавека ўведзеныя санкцыі, то механізм дапаўнення, ён ужо прасцейшы. То бок механізм ёсць. Безумоўна, яны будуць заўсёды на крок наперад, таму што яны перавядуць, пройдзе нейкі час, пакуль пра гэта даведаюцца гульцы на рынку, пакуль пра гэта даведаюцца журналісты, апублікуюць, тады будуць прынятыя наступныя захады, але тое, што яны вымушаныя гэта рабіць кожныя там некалькі тыдняў, то ускладняе, безумоўна, ім працу і з кліентамі, і грашовыя пераводы, і плюс многія кліенты і многія банкі ўжо загадзя ведаючы, падазруючы, што фірма афіляваная з гэтым чалавекам, будуць самі асцерагацца з імі мець справы. Стась, таксама з'явілася інфармацыя, што Нафтан не будзе атрымліваць расійскую нафту. Ці гэта можа быць значным крокам? Безумоўна, гэта будзе вялікі ўрон, то бок гэта палова нафты, якая перапрацоўвалася ў Беларусі. Нават калі крыху дагрузіць мазырскі НПЗ, ўсё роўна это будзе вялікі ўрон. Тут можна падазраваць, што расейцы проста скарысталіся этой магчымасцю, існавалі такія версіі для таго, каб паднаціснуць на Лукашэнку ў справе там продажу актываў, гэтак далей, тыя рэчы, якія яны даўно ад яго дамагаюцца. Але калі это сапраўды так і працягнецца, як гэта было дагэтуль са спыненнем паставак на нафтан, то это будзе сур'ёзны ўдар. Вось сур'ёзныя ўдары па знакавых прадпрыемствах, таксама важныя прозвішчы тут фігуруюць. Як гэта можа адбіцца на працаўніках, бо ўвесь час іх таксама страшаць гэтымі санкцыямі, што яны за ўсё заплоцяць захаду па сутнасці, які нібыта ва ўсім вінаваты, хаця ўсе ведаюць, што вінаваты тут зусім не захад. Ну, это як в тым анекдоце, што тату выгналі з працы, ну, хоць цяпер будзеш менш піць, не, цяпер вы будзеце менш есці. Атрымліваецца, што тут прыярытэты ўладаў, як пераразмеркаваць у гэтай сітуацыі грашовае плынне, ну і вельмі наўрад ці людзям будуць, якіх гэта зачэпіць, наўрад ці ім будуць павышаныя да нармальнага ўзроўню дапамога па беспрацоўю, чаго ад Беларусі даўно ўжо патрабуюць усе міжнародныя арганізацыі. Але панізіць таксама хіба немагчыма заробкі, бо могуць выбухнуць страйкі. Гаворка не пра заробкі зараз, а пра дапамогу па беспрацоўі, якая ў нас там некалькі долараў, у сэнсе яе практычна няма. Ну так, а што тычыцца, безумоўна, ўлады будуць спрабаваць зваліць гэта на
все на санкцыі, вось, але гэта, дарэчы, магчыма, і стрымлівала доўгі час еўразвяз, таму што яны бачылі, што эканоміка і так пад ціскам уласных праблем будзе пагаршацца, але улады ўсё роўна звальвалі бы ўсё на заходнія санкцыі ў любым выпадку, нават калі б ціск не быў моцны. Таму не ведаю, наколькі тут актуальны гэты аргумент. Ну, а тое, што так, улады будуць вымушаныя на... Зараз яшчэ ёсць такая рэч, што ўладам мала вельмі верыць у Беларусі. Таму калі раней яно спрацоўвала нават калі так і не было, то цяпер нават калі так і будзе, калі санкцыі будуць вінаваты ў пагаршэнні дабрабыту, не факт, што ўсе павераць тлумачэнням уладаў. Дарэчы, адзін момант хачу закрануць, што дагэтуль санкцыямі ніколі не закранаўся. Еўрапейскія і міжнародныя кампаніі, стваральнікі афшораў, якія абслугоўваюць афшоры, такія як у прыватнасці ёсць там літоўская кампанія «Любен», якую мы знайшлі в супольным расследаванні з літоўскімі партнёрамі з OCCRP. Раней это была кампанія вельмі знакамітая «Масак Фансека», чымі паслугамі карыстаўся там такія набліжаныя да Лукашэнкі бізнесоўцы, як Анатолій Тарнаўскі. І яны ствараюць вялікую колькасць кампаніяў на Багамскіх выспах, в Панаме, там в Брытаніі, і гэтым многім людзям, якія патрапляюць пад санкцыі, яны маюць магчымасць весці бізнес праз гэтыя кампаніі. Таму важна таксама, вядома, каб яны былі закранутыя. Ну і, напэўна, пра гэта ведаюць той, каму гэта патрэбна на Захадзе. Дзякуй за гэтую размову. Станіслав Вашкевіч, эканамічны аглядальнік Белсату, быў з намі ў студыі. Хто і чаму вінаваты ў тым, што Захад накладае на Беларусь, уласна, санкцыі, разважаюць жыхар Бабруйску. Раз на Беларусь, то Беларусь вінаватая. Так. Але ж я так разумею, што ад нас нічога не залежыць, так што вінаваты ты, хто намі кіруюць. Напэўна, так. У мяне ж ніхто не пытаўся нічога. Так што ад мяне нічога не залежала, на жаль. Самоназначенный командующий, все. Народ, понятно, что страдать будут все, но, может быть, лучше пострадать месяц, а потом жизнь как-то наладится, чем страдать год, два, три, и все будет ситуация ухудшаться. По мне, так лучше сделать один раз хирургическую операцию. Мне кажется, что, наверное, люди, в общем, все немножко. Эти интриги, они не кончатся никогда. Здесь просто надо с белорусской стороны поступать правильно, и все. Виноват именно президент, потому что все знают, что произошло в событиях в прошлом году. И как он обращался с нашим народом. Всем помним, что было происходило в Минске, в Бобруйске, какие были задержания. Ну, то есть все, в принципе, ясно. А то, что он обвиняет законно избранного президента Тихановского, ну, это не так понятно. Давайте я не буду на эти вопросы отвечать. Кто виноват? Сами виноваты, наверное. Такая политика. Наверное, все-таки как-то это политика. Я немножечко так далека от нее, как-то стараюсь не вникать. Знаете, даже не знаю, что вам ответить по этому поводу. Ну, наверное, все-таки это немножко наше руководство, я думаю. Ну, мы-то простые люди в этом не виноваты. Я считаю, что Европа неправильную политику ведет. Они хотят разодрать Беларусь на куски. Это мое мнение. А Беларусь защищается как может. Виновато наше правительство. Тех, кто находится у руля государства. Я так считаю. Потому что, во-первых, несправедливо все в нашей стране. Отменены все законы. Много политических заключенных. Не действуют вообще ни насчет тех людей, которые за, ни насчет тех людей, которые против закона. Все одинаковые. Вечнае пытанне спадарства, хто вінават. А тым часам праўладны саюз журналістаў паведамляе, што Міністэрства ўнутраных справаў звярнулася ў КДБ з такой прапановай, каб прызнаць бел-чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім, а лозунг «Жыве Беларусь» прыраўняць да нацысцкага. Паразмаўляем пра гэта з Сергеем Навумчыкам, дэпутатам Верхоўнага Савету 12-го склікання, грамадскім дзеячам, публіцыстам. Вітаю вас.
Добрый вечер. Спадару Сергея, ніяк не могуць супакоіцца ў асяродку так званых сілавікоў, выдумляюць нейкія новыя прапановы, хаця хіба яны ўвесь час гэтыя прапановы існуюць. Што гэта ім дасць? Ну, унясуць у спіс гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў, ці унясуць у спіс гэтага нацызму, і што? Ну, тут можна гэта ацэньваць у такім глобальным сэнсе і ў сэнсе тактыкі. Калі казаць пра глобальны сэнс, гэта працяг таго самага, што Лукашенко пачаў літаральна з першага дня, калі ён заступіў на пазаду прэзідэнта в 1994 годзе, гэта знішчэнне нацыянальнай ідэнтычнасці. Знішчэнне беларусаў як нацыі. Гэта тое, што тут можна прыгадаць закрыццё беларускіх школаў, і спыненне беларускага кнігадрукавання шмат у якіх, так сказаць, тэмах, і як вяршыня так званы рэферэндум, які змяніў сцяг герб і, між іншым, не быў легітымным, і таксама адсунуў мову у гета. Сэнс гэтага быў у тым, каб расчысціць Беларусь цалкам ад, як ён лічыць, нацыяналістаў, а рэальна зрабіць з беларусаў рускага чалавека, яшчэ больш, калі казаць далей, чалавека паслухмянага, які проста будзе пазбаўлены усялякай нацыянальнай ідэнтычнасці, а значыць і гонару. У нечым Лукашенко, конечно, гэта удалося, але у нечым яму, можа быць, у галоўным яму гэта не удалося. Мы бачылі, як у жніўні мінулого года людзі просто сотнямі тысяч выходзілі менавіта пад нацыянальнымі сцягамі. Пры тым, што спачатку вось так званыя лідары прэзідэнцкай кампаніі зусім абсалютна ні ў якой форме не выкарыстоўвалі нацыянальную сімволіку. Народ сам гэта вынес. Конечно, гэта цалкам раз'юшыла Лукашенко, раз'юшыла вот гэты сілавы блок, про які сказалі вы. Між іншым, вот гэта такая эквілібрыстыка. Саюз журналістаў паведамляе, што вот, значит, МУЗ звярнулася ў КДБ. Ну, каго яны хочуць абмануць? Это все одна контора, это все одна контора КДБшная, это все тое ж самае КДБ, якое называе сябе пераемнікамі славных чекістскіх традыцый. Гэта тая арганізацыя, якая расстрэльвала людзей у курапатах, высылала іх, потым рэпрэсавала пасля вайны за нацыянальны рух. Все это, так сказать, засталося тое самае. Это вот, ну, можна іх аб'яднаць в адным словам сілавікі. Конечно, вот у стратэгічным сэнсе гэта працягваецца знішчэнне нацыянальнай ідэнтычнасці. У тактычным сэнсе, конечно, яны успрымаюць гэтыя сімвалы как сімвалы пратэсту. Ну, што гэта можа даць? Толькі чарговыя віткі рэпрэсій, толькі чарговыя віткі рэпрэсій і чарговыя, значыць, этапы санкцый. Вось все, што гэта можа даць. Калі яны спадзяюцца атрымаць з гэтага нейкі профіт палітычны ці эканамічны, конечно, нічога гэтага не будзе. Калі мы паглядзім далей, то вот все гэтыя дзеянні ўлады, гэта проста сцісканне спружыны, якая ў такім стане не можа просто заставацца як заўгодна доўга. Это, магчыма, будзе адносна доўга, это не будзе там паўгады, не будзе год, але потым гэта пружына просто разыдзецца. І, конечно, калі вот казаць конкретно пра сцяг, пра герб, то вот зараз у мяне просто ўжо няма ніякіх сумневаў, што вот не трэба будзе даказваць, хто там будзе новаабраны прэзідэнт ці парламент, ці, так сказать, хто там заступіць на месца Лукашэнкі, ці гэта будзе парламенцкая рэспубліка. У любым разе легітымнае кіраўніцтва Беларусі, яно не будзе мець патрэбы даказваць, што вось гэтыя сімвалы, гэта нацыянальныя сімвалы, гэта народныя сімвалы. Не кажучы пра тое, што яшчэ раз нагадаю, я вот заўсёды пра гэта кажу, што гэты рэферэндум 95-го года, ён ішоў з парушэннямі Канстытуцыі, каля дзясятка законаў, ён папросту нелегітымны. Ён папросту нелегітымны. Дэ юрэ вот гэты сцяг бел-чырвона-белы і пагоні застаюцца дзяржаўнымі сімвалямі, роўна гэтак жа, як дэ юрэ чалавек, які называе сябе прэзідэнтам Беларусі,
не з'яўляецца абраным прэзідэнтам. Прапагандзе пры гэтым вельмі лёгка зневажаць нацыянальную сімволіку. Гэта ў стылі Лукашэнкі, як у часе там першых прэзідэнцкіх выбараў ягоных злодзей, аддавай грошы. І гэта такія штампы, якія адразу прымаюцца там гледачамі, слухачамі на веру, і тут непатрэбная аргументацыя для такіх хлуслівых лозунгаў. А як можна на гэта адказваць і рэагаваць, ці ўвогуле можна? Ну вот вы прыгадалі пра хлуслівыя лозунгі, выглядае, вы, так сказать, мелі на ўвазе ў тым ліку і вот гэтыя штампы прапагандысцкія. Ведаеце, асабліва прыкра, што вось гэтыя нашы святыні, сцяг нацыянальны, чырвона-белы герб і покліч «Жыве Беларусь», які пашоў з купалаўскага верша нашага нацыянальнага генія, гэта все мажется под брудом, под выглядом некого такого патрыятызму и связывается сапраўды великой трагедией белорусского народа с войной. Вось гэта асабліва прыкра, что на войне, на великой трагедии белорусского народа яны давно уже, больше як чвэрцьстагоддзя, робяць свои гэтыя брудныя палітычныя гульні. Ведаеце, вот я не вельмі шкадую, што за 4, нават за 5 гадоў знаходжання з Лукашэнкам вот в гэтай авальнай зале, якую вы зараз паказваеце, я спачатку як абодва дэпутаты, потым калі ён быў прэзідэнтам, я не задаў яму пытанне: Саша, хто твой бацька? Вось у мяне, скажем, абодва дзеды, і у жонкі мае абодва дзеды ваявалі, у жонкі дзед загінуў, просто без вестак знік под Варшавой. Моя бабка, маці мою маці, загинула на 3-й тыдзень войны. Саша, где был твой бацька, калі ішла война? На якім баку ён воевал? Вось мне здаецца, пакуль ён не адкажа на гэтае пытанне, хто быў ввогуле ягоны бацька. Это неверагодная рэч, што абралі прэзідэнтам чалавека, нават не ведаючы, з якой ён сям'і паходзіць, хто ягоны бацька. Хто ягоны бацька. Дык вось, калі ўжо завяршаць гэтую тэму з тэмай вайны, то і сітуацыя, вось такая падача прапагандысцкая, камуністычная падача таксама вайны, яна абсалютна просто, в стылі Сталіна. Нават вот гэтае слово «калабарацыя». Ну, давайте вот так разглядаць. За 2 тыдні советская армия, у нас, на жаль, 15 секунд застаецца эфіру, каб паставіць кропку. Я хочу сказаць, што тыя людзі, якія засталіся тады на тэрыторыі Беларусі, вымушана засталіся, гэта мільёны людзей, яны павінны былі неяк выжываць, павінны былі працаваць нейкія школы, хтосьці павінен быў пекчы хлеб, кормить людей, и вот этих всех людей назвали зараз коллаборантами. Это, конечно, абсолютно пропагандистская, брудная гульня. Я б дадаў, што нацыянальныя сімвалы былі да Лукашэнкі, і не будзе Лукашэнкі, а яны застануцца, як і беларуская мова. Дзякую вам за гэтую размову. Сергей Навумчык быў з намі на відэасувязі з Прагі, а ў студыі працаваў Сергей Пацасонны. А напрыканцы яшчэ голас аддамо жыхарам сталіцы, якія таксама выкажуць сваё меркаванне на гэта. Дзякуй за сёння. Он сделает в любом случае, как захочет сделать, но мне кажется, что любая символика не может, запрещаться. Ей могут пользоваться, могут не пользоваться. Правильно, люди? Это свобода наша, выбора. Но если уже запретят, то это уже нас лишают всего полностью. Лично мое отношение к этому флагу негативное. Мне этот флаг не нравится. Это чисто мое отношение. То есть, опять же, я понимаю людей, которым этот флаг нравится, ради бога. Мне этот флаг не нравится, поэтому особо по этому поводу я не переживаю. У меня такая позиция больше наблюдателя, потому что конкретно я пробовал туда внимание уделять, прям какие-то активные действия принимать, понял, что единственное, что у меня портится, это настроение от этого всего, а выхлопа никакого. Поэтому я все политические эти движения, я просто оставил их и дал себе, разрешил себе такую позицию, что это само утрясется. Отрицательно, какое-то фашистское. Это не фашистское. Лукашенко под этим флагом присягу принимал когда-то. Так что он сам себе все это отрицает. Против, потому что это достояние нашей культуры. Больше ответить не могу просто. Я долго не буду говорить, но я считаю, что это бред полнейший. Как и все, что у нас происходит в стране на сегодняшний день. Я
Я супер такого. Там в нашій історії який фашизм? Ви що? Ні, треба що-то... Треба у людей у всех пытаться, не так вместе делать. Положительно. Потому что это, ну как этого не знать. В 17 году это принадлежало предателям. В 43-м это принадлежало предателям. В 92-м народ уже высказал свое мнение, что это фашистский флаг, что это фашистская символика. Вернее, не фашистская, а коллаборационистская. Маразм крепчал. Что можно сказать? Это безобразие просто, конечно. Это незнание истории. Это полнейшее издевательство над нашими символами, над тем, что нам дорого. Но все так делается в стране. Так что живе Беларусь, даже к этому символу и то придираются. Так что она, не живе? Вельми адномна ставиться до того, как вместе бело-червоный и белый стяг, а так само лозунг «Живе Беларусь» далеко отнести их далеко экстремистской символики. Вызволить палітвязняў, спрыяць міжнароднаму расследаванню інцыдэнту з самалётам і пачаць палітычны дыялог запатрабавалі ад Лукашэнкі Канада, Еўразвяз, Вялікая Брытанія і ЗША адразу пасля абвяшчэння пра пашырэнне санкцыяў. Вітаю, шаноўнае спадарства, у эфіры «Аб'ектыў». З вами Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Актывы замарозіць, уезд забараніць. Чацвёрты пакет санкцый Еўразвязу адносна Беларусі. Гэта вельмі моцны удар па рэжыме, і яны мусяць зразумець, што няма іншага шляху, чым дыялог з грамадзянскай супольнасцю. Гэтыя санкцыі патрэбныя не для пакарання, а каб спыніць гвалт і вызваліць палітвязняў. Якія наступствы абмежаванняў? Бел-чырвона-белы сцяг і лозунг «Жыве Беларусь» могуць прызнаць нацысцкаю сімволікай. Адмова ад бела-чырвона-белага сцяга і пагоні – это вялікая памылка рэжыму. Таму што яны сябе выдалілі, гэтая ўлада проста сябе выкінула, власнаручна за валасы, як Мюнхгаузен, з гэта беларускага нацыянальнага кантэксту. Першая ва ўкраіне беларуская онлайн-школа абвяшчае набор вучняў. Школа хорошая и, наверное, местами даже получше, чем та, в которой я учился раньше в Беларуси. Еўразвяз узгадніў чацвёрты пакет санкцыяў супраць рэжыму Александра Лукашэнкі, сілавога апарату, алігархаў і эканамічных структураў. Актывы асобаў, якія пад яго трапілі, будуць замарожаныя, а іх уезд на тэрыторыю аб'яднанай Еўропы забаронены. Рашэнне прынялі ў Люксембургу на паседжанні міністраў замежных спраў дзяржаваў Еўразвязу, у якім брала ўдзел і Святлана Ціханаўская як лідар дэмакратычных сілаў Беларусі. Ярослав Стешек. Великое герцогство Люксембург – Европейский конференц-центр. Тут собрались министры замежных справ Украины Еўразвязу на саммит, где Беларусь стоит на первом месте. Мы пачнем са сняданку са спадарынёю Святланаю Ціханаўскай. Гэта вельмі своечасовая сустрэча. Пасля апошняй дыскусіі ў мінулым верасні мы абмяркуем і пашырэнне санкцыяў за рэпрэсіі, што праводзіць рэжым у Беларусі, і таксама разам са Святланаю Ціханаўскай мы абмяркуем, як больш дапамагчы беларускай грамадзянскай супольнасці. Напрыклад, летась сама Румынія перавяла праз структуры Еўразвязу больш за 100 000 еўраў у дапамогу незалежным медыям і грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Таксама сёння міністры замежных справаў і Святлана Ціханаўская абмеркавалі усеабдымны план эканамічнай дапамогі Беларусі, які пачне дзеяць пасля сапраўдных празрыстых выбараў. Беларускі крызіс аб'яднаў еўрапейскія дзяржавы. Санкцыі будуць балючыя і, спадзяюся, настолькі балючыя, каб паставіць рэжым на калені. Мы ударым па 7 грашовых галінах Лукашэнкі, у тым ліку цыгарэты, калійнае, угнаенне, нафтаперапрацоўка і фінансавы сектар. Прыйшоў час для Еўразвязу паказаць, што дзяржаўнаму тэрору няма месца ў 21 стагоддзі.
Немагчыма, каб нічога не змянілася пасля ўвядзення гэтых санкцыяў. Канешне, будзе рэакцыя рэжыму. Пазітыўная ці негатыўная, ніхто пакуль не ведае. Але гэта вельмі моцны удар па рэжыме. І яны мусяць зразумець, што няма іншага шляху, чым дыялог з грамадзянскую супольнасцю. Гэтыя санкцыі патрэбныя не для пакарання, а каб спыніць гвалт і вызваліць палітвязняў. Настрой еўрапейскіх палітыкаў кардынальна змяніўся за апошні месяц, кажа літоўскі міністр замежных справаў. Раней дзяржавы еўразвязу спрабавалі ўплываць на Александра Лукашэнку пагрозамі шырокіх санкцыяў, каб той спыніў рэпрэсіі супраць беларусаў. Рэалізаваць намер пастанавілі пасля акту паветранага пірацтва, прымусовай пасадкі ў Менску рэйсу Афіны-Вільня. А таксама, калі Александр Лукашенко стаў выкарыстоўваць як зброю нелегальных мігрантаў, якія транзітам ідуць праз Беларусь у Літву і далей у еўразвяз. Толькі за апошнія выходныя мы затрымалі больш як 30 уцекачоў, якіх правялі беларускія памежнікі. Паводле нашай інфармацыі, улады Беларусі арганізоўваюць прыбыццё уцекачоў з Іраку і Турцыі ў Менск, а адтуль іх вязуць да літоўскай мяжы, каб уцекачы мінулі мяжу і прасілі прытулку ў еўразвязе. Але не забываем, што за рэпрэсіўным рэжымам у Беларусі стаіць Расія, кажа Габрыэлюс Ландсбергіс. І пасля ўвядзення шырокіх санкцыяў Пуціну будзе вельмі складана цягнуць Лукашэнку. Ярослав Стешек, Ігор Кулей, Белсат. Новыя санкцыі сёння абвесцілі і Злучаныя Штаты Амерыкі. У спіс увайшлі 5 сілавых установаў і 16 асобаў, сярод якіх чальцы Цэнтр выбаркаму і прэс-сакратар Лукашэнкі Наталля Эйсмант. Як абмежаванні ЗША і еўразвязу паўплываюць на сітуацыю ў Беларусі, распавядзе Вітаўт Сіўчык. Пасля 10 месяцаў актыўнага дзяржаўнага тэрору ў Беларусі еўразвяз усё ж вырашыўся на шырокія эканамічныя санкцыі. Санкцыі ўводзяцца, каб аказаць ціск на ўрад Беларусі. Гэта моцна зашкодзіць беларускай эканоміцы. А чаго вы чакаеце, калі кагосьці караеце? Вы чакаеце змены паводзінаў. У спіс пакараных за палітычнае звальненне працаўнікоў трапілі МАЗ, БелАЗ, МЗКЦ і яшчэ 5 арганізацыяў. Бізнесоўцы пералічаныя ў санкцыйным спісе. Гэта, як правіла, дзелкі, набліжаныя да Александра Лукашэнкі альбо да яго сям'і і тыя, хто атрымлівае істотныя льготы альбо прэферэнцыі пры дзяржпадрадах. Гаворка пра расійскага алігарха Міхаіла Гуцырыева, тытунёвага магната Алексея Алексіна, пастаўшчыка беларускай прадукцыі ў ААЭ і Афрыку Александра Зайцева, Сергея Цяцерына, кіраўніка кампаніі «Бел Глобал Старт», якая прадае алкаголь, Александра Шатрова, кіраўніка IT-кампаніі «Сінесіс», распрацоўка якой магла дапамагаць распазнаваць твары ўдзельнікаў пратэстаў. Сярод сваякоў Александра Лукашэнкі ягоная нявестка Лілія Лукашенка, а таксама сярэдні сын Дзмітрый Лукашенка. Якой рэакцыі на ўсё гэта чакаць? Магчымы па шчырасці два варыянты рэакцыі Менску на новыя санкцыі. Гэта яшчэ большыя рэпрэсіі, ну і другое все-таки рэальнае зніжэнне рэпрэсій, пра што ёсць неаднаразовыя ўжо знакі, тое, што палітвязняў прымушаюць ці, скажем, угаворваюць падпісваць нейкія прашэнні аб памілаванні. Я думаю, рэжым на дадзены момант будзе спалучаць гэтыя дзені. Падчас 4-га раунду санкцыяў у спіс унеслі 78 асобаў. Гэта, між іншым, працаўнікі судовай сістэмы, дзяржаўных медыяў, адміністрацыі універсітэтаў, чыноўнікі. Ёсць там і старэйшы сяржант Закрэсціна Яўген Урублеўскі і 23гадовая Аліна Касьянчык, паводле вінавачання якой на 2 гады калоніі асудзілі нашых журналістак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову. Наперадзе прыняцця 5-га санкцыйнага пакету. Санкцыі удараць у сектары беларускай эканомікі наўпрост звязаныя з экспартам. Вы можаце уявіць, якія. Інфармагенцтва Reuters сцвярджае, гаворка ідзе пра нафту і нафтапрадукты, калійную соль і тытунь. Айчыннае міністэрства эканомікі ўжо заявіла, што беларускі экспарт проста перанакіруюць, а таму страты прынясуць, маўляў, толькі 3% ад ВУП. Нафтапрадукты ў такой колькасці для рынку Расіі не патрэбны, як і на рынку Китаю альбо іншых краінаў. Таксама з угнаеннямі, таксама з металамі, хімічнымі таварамі. Іх проста рынок жорсткі, канкурентны, таму вось тая лічба, якую агалошвае Міністэрства эканомікі, ее трэба падвоіць. Еўразвяз збіраецца прыняць і фінансавыя санкцыі, а менавіта забарону новых пазыкаў, забарону еўрапейскім інвестарам гандляваць Беларуссю каштоўнымі паперамі, забарону еўрапейскім банкам аказваць Беларусі інвестыцыйныя паслугі. Ці дапаможа Масква пераадолець гэтыя цяжкасці? Денег нет, но вы держитесь. Я думаю, приблизно такі адказ будзе атрымаць афіцыйны Менск ад Масквы, паколькі яны будуць гатовы некую аказваць прапагандысцкую, рытарычную, палітычную падтрымку, але фінансавай падтрымкі не будзе.
І нават гэты год паказаў, што Расія дала только тое, што давно ўжо было падпісана. Між тым, на аднаўленне эканомікі пасля з'явення санкцыяў Еўразвяз абяцае дапамогу. 3 мільярды еўра вылучаць Беларусі пасля сыходу Лукашэнкі і правядзення дэмакратычных выбараў. Вітал Ціўчык, Белсат. Міністэрства ўнутраных справаў запрапанавала ўлучыць бел-чырвона-белы сцяг і лозунг «Жыве Беларусь» у пералік нацысцкай сімволікі. Адпаведны праект перадалі на ўзгадненне ў КДБ Беларусі. Чаму улады змагаюцца са 100-гадовымі беларускімі нацыянальнымі сімваламі, разбіралася Ірына Корніенко. И дай Бог, чтобы уже через год, после принятия присяги первым белорусским президентом, народу стало хоть немного легче. Сілавы блок сучаснай Беларусі прапанаваў улучшыць бел-чырвона-белы сцяг і лозунг «Жыве Беларусь» у пералік нацысцкай сімволікі і атрыбутыкі. Незважаючы на тое, што пасля развалу СССР бел-чырвона-белы сцяг быў дзяржаўным сцягам Беларусі, а паўстаў ён яшчэ стагоддзя таму падчас Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта нацыянальныя сімвалы, правераныя гісторыяй, і прычым вельмі даўняй, цяжкай, знакамітай гісторыі, калі беларусы фармаваліся як нацыя. Па ініцыятыве Лукашэнкі на рэферэндуме 1995 года бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня былі замененыя на сучасныя дзяржаўныя сімвалы. Статус другой дзяржаўнай атрымала расейская мова. Беларусы, якія не падзяляюць палітычнага курсу Лукашэнкі, пачалі выкарыстоўваць лозунг і нацыянальны сцяг на акцыях пратэсту. Як самыя пратэсты, гэтакі сімволіку, якую на іх выкарыстоўваюць, улады забараняюць. Афіцыйна гэта тлумачыць тым, што сімволіка не зарэгістраваная. З вуснаў жа прыхільнікаў Лукашэнкі гучыць іншая прычына. Нібыта бел-чырвона-белы сцяг выкарыстоўваўся карнікамі і паліцаямі. Абсалютна няма ніякіх гістарычных падставаў, таму што выкарыстанне калабарантамі ў часы Другой святовай вайны нацыянальных сімвалаў это была звычайная рэч. І калі забараняць бела-чырвона-белы сцяг, то яшчэ больш, яшчэ хутчэй, яшчэ больш жорстка трэба забараняць расійскі трыкалор, таму што якраз пад ім беларусаў забівалі. У часы вайны расейцы, якія былі калабарантамі, служылі ў нямецкай гітлераўскай арміі. Што пра намер аднесці сцяг і лозунг да нацыстскай сімволікі думаюць беларусы? Я считаю, что это бред полнейший, как и все, что у нас происходит в стране. Он сделает в любом случае, как захочет сделать, но мне кажется, что любая символика не может, запрещаться. Мне этот флаг не нравится, поэтому особо по этому поводу я не переживаю. Будет голосование, я проголосую против этого флага. Это не фашистское. Лукашенко под этим флагом присягу принимал когда-то. Так что он сам себе все это отрицает. И с флагами, и с символикой, и с лозунгами, и границами. То есть это все один большой глобальный процесс, который потом приведет к тому, к чему нужно. Летась дзяржава пачала караць сваіх грамадзянаў нават за спалучэнне белага і чырвонага колераў. Сёлета нацыянальны сцяг збіраліся занесці яшчэ ў спіс экстрэмісцкай сімволікі. Але такія забароны могуць толькі ўзмацніць раскол у грамадстве. Развязванне амаль што вайны грамадзянскай у Беларусі, таму што пад санкцыі у гэтым сэнсе тады патрапяць ці не чвэрць насельніцтва Беларусі, для якіх гэта з'яўляюцца нацыянальнымі сімваламі, якія выражаюць іхнюю ўласную ідэнтычнасць і з'яўляюцца для іх важнымі і для нейкай часткі нават такімі вельмі важнымі. Супрацьстаяць нацыянальнай сімволіцы спрабуюць таксама іншым шляхам. Праз актыўнае выкарыстанне чырвона-зялёных сімвалаў на заарганізаваных дзяржаўнымі і праўладнымі установамі імпрэзах. Ірына Корніенко, Белсат. Набор на новы навучальны год абвесціла першая ва ўкраіне беларуская онлайн-школа. Яе стварыла спявачка і актрыса Анастасія Шпакоўская, якая летась вымушана з'ехала ў Кіеў. Цяпер настаўнікі дзецям уцекачоў з Беларусі ў рэжыме онлайн выкладаюць беларускую мову, каб тыя, застаючыся за мяжою, не забывалі сваёй гісторыі ды нацыянальнай прыналежнасці. Назоўны, хто што? Родны. Родны. А каго чаго? 10гадовы Герман паўтарае з настаўнікам тое, што вучыў на уроках беларускай мовы. Ён вучань першай ва ўкраіне беларускай онлайн-школы. Очень школа хорошая и, наверное, местами даже получше, чем та, в которой я учился раньше в Беларуси.
Перайсці на дыстанцыйны рэжым школьніку давялося пасля пераезду ва ўкраіну. У Кіеў ён перабраўся з бацькам увосень пасля таго, як у Менску затрымалі ягоную маці Ірыну Шчасную. У траўні Магілёўскі суд абвінаваціў яе ва ўдзеле ў масавых беспарадках і прыгаварыў да 4 гадоў турмы. Мы переехали, чтобы избежать возможного давления со стороны властей на ребенка. Но это было довольно сложное решение. Акрамя прадметаў, якія ўключаныя ў вучэбную праграму, іх для школьнікаў выкладаюць на расейскай мове, дзеці вучаць паглыблена англійскую і асновы IT, а яшчэ беларускую мову, літаратуру і гісторыю Беларусі. Я и Ирина, мы белорусы, мы очень любим свой язык, свою страну. И особенно Ирине сейчас приятно, что Герман учит белорусский, что он его не забудет. Заснавала школу беларуская спявачка і акторка Анастасія Шпакоўская. З дзецьмі яна пераехала ў Кіеў летась у жніўні. І, пашукаўшы варыянты навучання для іх, пастанавіла стварыць школу сама. Сначала нашла частную школу, к которой мы смогли присоединиться. Потом, собрав очень хороший преподавательский состав из белорусских учителей, мы, по сути, объединили украинскую общеобразовательную школу с аттестацией государственного образца с белорусским вектором. Цяпер у школе 12 вучняў. Яна некамерцыйная, існуе за донарскія сродкі. Таму да новага навучальнага года тут шукаюць больш школьнікаў. Гэта дазволіла прыцягнуць больш ахвяраванняў. Марына Ступак, Іван Наканечны, Юлія Лабанова, Белсад. Міністэрства юстыцыі пачало правяраць дзейнасць беларускай асацыяцыі журналістаў. А гарадзенскага музыку Ігара Банцера, які цяпер адбывае пакаранне на хіміі, паставілі на прафілактычны улік праз экстрэмізм, як схільнага да дэструктыўных дзеянняў, пра ціск уладаў і судовы пераслед. Кірыл Смяглікаў. Зняць судовы працэс у справе Белгазпромбанку і Віктора Бабарыкі незалежным журналістам было фактычна немагчыма. Будынак суда Маскоўскага раёну Менску пільнавалі бусы з сілавікамі і міліцыянты ў цывільным. Карэспандэнта нашага тэлеканалу затрымалі. Вельмі спадзяюся, што вырашыцца не гэта сітуацыя. Нават вось тое, што зараз ёсць нейкія намёкі на тое, што адбудзецца нейкая перазагрузка і памілаванне, ці як гэта называць. Спрэчкі бакоў, што пачаліся сёння ў Вярхоўным судзе, як мяркуюць, працягнуцца некалькі дзён. Экс-кіраўніку Белгазпромбанку Віктору Бабарыку інкрымінуюць адмыванне грошай і сістэматычныя хабары. Максімальны тэрмін, што пагражае 15 гадоў. Апеляцыйны суд горадні пакінуў у сіле рашэнне пра ліквідацыю культавай гарадзенскай прасторы цэнтр гарадскога жыцця. Рашэнне вынесла калегія суддзяў на чале з Сергеем Ляхам. Вынік, натуральна, што чаканы вот эта ліквідацыя цэнтра гарадскога жыцця, але я скажу, што гэта ліквідацыя запіса, ліквідацыя юрыдычнай асобы, ліквідацыя там нейкая радка у дзяржаўным рэестры. Насамрэч цэнтр стваралі людзі, і актыўнасць людзей яе ліквідаваць немагчыма. У Гомле суд цэнтральнага раёну пачаў разглядаць справу 24-гадовага Паўла Ларчыка. Яго вінавацяць за нібыта гвалт у дачыненні міліцыянта Паўла Шапавалава падчас маршу пратэстаў летась у верасні. Згодна з абвінавачваннем, калі Шапавалаў затрымліваў Ларчыка на акцыі пратэсту, хлопец тройчы ударыў яго ногою. Я считаю, что наказание не будет связано с лишением воли, потому что все это произошло неумышленно, он этого не хотел. По обвинению у меня только претензии, что он нанес 3 удара. Я считаю, что там один, и то нечаянно. І самы скандальны прысуд у Гомлю. 3 гады гэтак званай хіміі лідару метал-гурта Godstower Уладзіславу Наважылаву. Падставою стаўся каментар пад відэа са старшынём гомельскага аблвыканкаму Геннадзем Салаўём у Ютубе. У ім музыка параўнаў старшыню аблвыканкаму з Парсюком. Оскорбление – это, как правило, какие-то нецензурные слова, какие-то нелитературные выражения. В данном случае были литературные. И,
я бы не сказал, что это жесткое оскорбление, которому нужен такой приговор. Это, мое мнение, это репрессии в чистом виде. Человек, которого обидели настолько сильно, что человека отправили в 3 года на химию, он был настолько обижен, что он даже не пришел в суд. Падсудны не адмаўляў, што пісаў каментар, але казаў, што гатовы прасіць прабачэння у пакрыўджанага. Владзіслаў – адзіны кармелец сям'і з непаўнагадовымі дзецьмі. Прысуд яшчэ не набыў моцы, ды можа быць абскаржаны. Кірыл Смеглікаў, Белсат. Больш навінаў чытайце ў сацыяльных сетках і тэлеграм-канале Белсату. Апроч таго, можна інсталяваць наш дадатак Белсат Смарт, які немагчыма заблакаваць. З вами была Анастасія Русецкая. До сустрэчы.